Багатым на юбілей выдаўся мінулы тыдзень на Брэшчыне. 70 гадоў з дня заснавання адзначыў і брэсцкі ліцэй чыгуначнікаў. На свяце з нагоды юбілею навучальную установу пабывала наш корэспандэнт Міраслава Манькоўская. На юбілей былі запрошаны кіраўнікі чыгуначных прадпрыемстваў Брэшчыны, а таксама калегі з Польшчы і Украіны. За паспяховую навучальную дзейнасць установы адукацыі лепшых педагогаў адзначылі ганаровымі граматамі і дыпломамі. Стоим на месте. Мы вводим новые специальности. Мы готовим помощников машинистов, тепловозов, электропоездов, слесарей по ремонту подвижного состава, билетные кассиры и проводники, монтёры пути, осмотрщики вагонов. Амаль увесь педагагічны состав ліцэя актыўна ўдзельнічаў у святочнай праграме. Выкладчыкі выконвалі песні, чыталі вершы, а таксама не хавалі сваёй гордасці за месца, у якім працуюць, і за будучае пакаленне, якое выхоўваюць. 70 лет – это как… Даже с чем это можно сравнить? Ну, это как росток дерева. Вот он был маленький такой, он подрастает, и чем больше выпускников, тем этих больше вот он становится больше наших листьев. Міраслава Манькоўская, Тыгран Акапян, областные новины, Брест.